А я нагадываю, что сегодня 20 жнивня 2017 года и ваш слуга, краєзнавца Віктор Романцов протягиває вас знайомить з цеглами конца 19-го, початку 20-го стагоддзя, з якой зроблений падмурак вось гэтай печцы, ну, які захаваўся. Верагодна, все ж таки ён быў зроблены пасля 1920-х гадоў, савецкі час. Гэта мы павінны сказаць, тому што мы знайшлі цэглу з надпісам Бярэзіна. Вось. Ну, гэта тым больш вялікая інтрыга для нас, бо я вам потым напрыканцы пакажу яшчэ одну знаходку, якая ну ніяк не тычыцца 20-го стагоддзя і 20-х гадоў. Вось, і у мяне ўжо вельмі шмат пытанняў, адкуль жа взялася гэтая рэч. Тут, ну, можна толькі будаваць нейкія версіі. Ну, а мы з вами знаёмімся з цэгламі конца 19-го стагоддзя, пачатку 20-го стагоддзя. Дзякуючы вось гэтаму падмурку давайте будем знімаць яшчэ цэглы. Іх ужо засталося не так і шмат. Вось тут, по-моему, нічога няма. Гэта раструшчылася цэгла, таму я ўпэўнены, што там нічога няма. І сапраўды зноў бачыце, што тут вельмі чорна. Цэгла збіралася з нейкіх пажарышч і потым будавалі. Магчыма, гэта ўжо можна сказаць і калі, ну, не ведаю, нейкія былі пажарышчы, ці мала якія былі. У нас тут шмат войнаў прайшло па Беларусі. Гэта і Першая сусветная вайна закранула наш рэгіён. Я нагадваю, што Светлагоршчына была акупавана войскамі кайзераўскай Нямецчыны. А потым нас закранула савецка-польская вайна 1918-1920 года. Ух, ёсць. Ну, тут крышачку толькі захавалася нешта. Што гэта такое? Не ведаем. Ну, на жаль, нейкія рэшткі. Рэшткі. І, напэўна, я памыю, потым паглядзім. Дык вось працягваю думку, што гэта так званая грамадзянская вайна, якая была ў Расіі, ну, для нас яна, напэўна, таксама была грамадзянская, бо тут увогуле у нас ніякай улады не было ў перыяд, можна сказаць, з 18 па 21, ці можа нават 22 год, бо савецкая ўлада, ну, афіцыйна лічыцца, усталявалася, напэўна, ў 22 годзе на Беларусі. І то гэта умоўна, таму што па тэрыторыі Светлагоршчыны, ну, тады гэта была не Светлагоршчына, а гэта быў іншы рэгіён называўся, гэта Пареччына была. Вось тут проста былі банды, як іх сёння называюць. Розныя банды хадзілі, тэрарызавалі мясцовае насельніцтва. Ну, свая нейкая ўлада была, скажем так, якая дыктавалася бандытамі. Таму я проста здзіўляюся, як гэта трэба было выжыць у такіх умовах нашаму насельніцтву. Ну, а потым пачалася Другая сусветная вайна. У 1939 годзе, нагадваю, Беларусь стала, ну, набыла новыя тэрыторыі свае, якія былі прыяднаны да яе. Вось. Ну, а ў выніку все адно мы, адзіная, напэўна, краіна, якая ў выніку Другой сусветнай вайны страціла свае тэрыторыі. Частку Сталін аддаў Польшчы, а частку ў Літве. Усё ж такі, як у гэтых умовах вось Першай сусветнай вайны, савецка-польскай вайны, грамадзянскай вайны, ці безуладдзя 20-х гадоў до 22-го года, пакуль усталявалася савецкая ўлада. У выніку Другой сусветнай вайны як трэба было выжыць беларусу, скажыце вось мне. Таму вось гэтыя цэглы, яны все палёныя. Гарэлі, пажарышчы былі, нешта гарела ўсюль. О, бачыце, і з гэтага боку, і з гэтага. Гэта ж уяўна, і з гэтага. Гарела штосьці. Ну вось, ну што гэта за надпіс, я не ведаю. Цяжка вызначыць. Нават буквачкі няма, гэтай апошняй. А мы з вами переходим до самого верхняга шэрагу і знімаем.
Ну, тут навряд ці что будет. Глина. Давайте ее эту снимем. Ух, нечто бегает такое. Некие сороконожки. Ух, кольки их тут. Шмат. Бегають. О, бачите? Не ведають, куди побегчи. Куди... Вон уже соскочила. Побегла, сороконожка соскочила. А это детенок малый, во. Не ведає, куди збігчи. О, бачите? Нема на этой цеглочці нічого. Скидываем. Знову вас, господарство, знайомлю з рештками подмурку печки. Ось. І ось тут я знайшов цеглу. Ай, упала. Песок. Не ведаю, БВ там, чи что там написано. Давайте. Хочу, как было бачно. Что там написано? Б. Еще нечто. Давайте снимем. Ах, не снимается. Тогда перейдем ось до этой верхней цеглочки. Снимаем ее. Она довольно великая. І нічого на її нема, але з цього боку глина. Зараз я поспробую очистити. Здимаємо. Нічого на той цеглі не було. Здимаємо ще одну. Така ось поламана. Нічого так само на їй ми не бачимо. Цегла, до речі, старая, барвовая, тяжкая, толстая. Ось, тяжкая. Але ніяких тавру на її нема. Жучок. О, бачите, який жучок повзає? Зараз вам покажу. О, який жучок там ховався. Сярод цегли. Побіг. Далей ховатися побіг. О, закапується. О, закопується. Знову ховається. Смешно. Давайте далее будем снимать. Ух ты, глина нейкая черная. Это видать, что напитала ось пригар этой с цеглы. Напитался у глину. Но уже это развалилась цегла. Так само откладываем. Ну и давайте ось нашу возьмем цеглу. И хочу сказать, что это белица, але початок господарства. Хвилинку. Сябры, специально достал цеглу попереднюю, якую мы с вами знайшли. Это аж белица. И ось мы казали, что на ёй не хапало ось одной литерки. Ось тут чомусь я думав, що літера Е буде писатися як літера Г і твердий знак, або Йор, але гэта не так, господарство. Глядим на наш особник. Так ось другая літера белица. Гэта літера Ять. Та літера, якую Владимир Ильич Ленин в выніку реформы мовы у 1917 годзе адмяніў. Гэта вельмі моцная літера. Але яна была адменена Ленінам, які ў гэтым нічога не цяміў у грамаце. Я так мяркую, таму што ў яго няма ніякай славянскай крыві. Гэта маці ў яго была немка, а бацька быў калмык, по-моему, по нацыянальнасці. У Леніна няма рускай крыві. Ну таму ось такі чалавек взяў і адмяніў літары рускага алфавіту, вельмі рэдкія, цікавыя. Гэта літара Ять, але тут яна неяк цікава напісана. Ось там, здаецца, як две кропачкі, но насамрэч гэта не кропачка, гэта не две кропачкі, гэта там як бы, ну, нагадка, што там далей ідзе ось гэтая палачка. Белица, другая, першая буква Б, другая літара Ять. Гэта
як яна пісалася як, ну, можна сказати, як сучасний м'який знак, і там ось було перакрыжаванне. Але тут ужо, ну, аўтары нейкае знайшлі, ну, сваё нейкае напісанне гэтай літары. Ну, в сэнсе ўжо до 17-го года было нейкае сваё знойдзена напісанне літары. Вось яшчэ рабілі такія, вот, як у літары Т, уніз такія дзве рысачкі. Хаця насамрэч просто гэта мяккі знак, і тут вот перакрыжаваны такі крыжык павінен стаяць. Ну, гэта вось рэальнае напісанне гэтай літары. А тут як бы мяккі знак і крыжык, але дзве дужкі ўніз. А вот тут увогуле нагадвае нейкія дзве кропачкі. Ну, гэта просто такая асаблівасць, відаць, гэтага таўро. Таму што у літары ядзь дзве кропачкі не пісаліся зверху, гэта ўжо дакладна. Таму мы ведаем з гэтага таўро, што другая літара была ядь. Яна, дарэчы, і вось тут ёсць. Але я неяк неуважліва паглядзеў, таму што, ну, меркаваў, што яна будзе пісацца інакш. Вось. Такая аж беліца. І вось тут мы бачым пачатак гэтага надпісу ўжо цалкам. Шкада, што няма у нас цэглы цалкам. Вось гэты асобнік найбольш вялікі ў мяне. Ну, што рабіць? Маем тое, што маем.